Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння ў нашай студыі галоўны рэдактар Reform News Фёдор Паўліченко. Прывітанне, Фёдор. Добрый дзень. Ну і не толькі галоўны рэдактар Reform News, але і сувядоўца на YouTube-канале Саша, што ты несёш? З журналістам Сашам Атрощенковым. Шыкоўны YouTube-канал, гляджу яго рэгулярна. Сябры, подписывайтеся, таму што толькі там самая якасная аналітыка і самая лютая канспіралогія. Але зараз, Фёдор, паглядзім, что ты можешь без Саши. Ну, добра, без праблем. Слухай, ну, апошні выпуск у вас гэта натуральнае абмеркаванне вызвалення палітвязняў і, у прыватнасці, Сергея Ціхановскага. Конечно, мне здаецца, што астатнім палітвязням, якіх вызвалілі, ну, крыху крыўднавата, таму што, ну, тут явно выпячваецца Ціхановскі. Твая версія, яго выпусцілі чаму? Таму што амерыканцы папрасілі, ці за гэтым была нейкая гульня, там, КДБ, Лукашэнкі, развал дэмакратычных сілаў канчатковы і гэтак далей. Ну, безумоўна, была і гульня, і ўсё астатняе, і шмат канспіралогіі, але лічу галоўнае, што мы пабачылі, што пачаўся торг, пачалі таргаваць палітвязнямі, і гэта не, ведаеш, не тое, што прапанавалі ці нешта там, а адбыўся выкуп чалавека, і мы ведаем кошт. Кошты гэта прыезд Кіта Келага ў Мінск, у Беларусь, каб ён паручкаўся з Лукашэнкам і каб, ну, нейкіх там добрых слоў яму нагаварыў. І адразу зразумела, што Лукашэнка выбраў такую тактыку прадаваць паштучна палітзняволеных, то бок ён будзе, наколькі я разумею гэтую логіку, будзе чакаць наступных крокаў. Напрыклад, патэлефанаваў, напрыклад, не ведаю, Макрон, да. Ці нейкі там вядомы чалавек, ці, напрыклад, колькі каштуе тэлефанаванне Трампа. Вось мы учора абмяркоўвалі гэта, і, ну, тут ужо ёсць розныя версіі, што, напрыклад, за размову з Трампам можна было патрымаць Беляцкага, напрыклад. Таму што Трамп хацеў бы атрымаць Нобелевскую прэмію, калегу выратаваць таксама мог бы. Ну, то бок, можна тут жартаваць, ну, такая тэма не для жартаў, але мы бачым, што пачалі гандляваць палітзняволенымі. Слухай, ну, але акрамя ўсяго прочага, Келах, ён сядзеў у Палацы Незалежнасці 6 гадзінаў, наколькі я памятаю, вось гэтыя афіцыйныя зводкі. І таму, ну, складана ўявіць, што проста абдымкі з ім вот прадаліся за Сергея Ціхановскага яшчэ 13 чалавек. Да? Нешта там яшчэ ён хутчэй за ўсё паспеў за гэтыя 6 гадзінаў паабяцаць, ну, але прынамсі абмеркаваць, да? Таму што сядзець 6 гадзінаў моўчкі, просто глядзець на Рыбакова і там на Лукашэнку, ну там з перакладам можна там на 2 ну, ладно, на 2 падзелім, але 3 гадзіны. Так як ты думаеш, што гэта можа быць? Ну, глядзі, тут мы ўбачылі, што ёсць амерыканская каманда, якая доўгі час займаецца перамовамі з Лукашэнкам наконт палітвязняў, гэта Сміт і Кол, і мы бачым, што Келах, ну, гэта чалавек, якому, ну, не то, што не цікава тэма беларускіх палітвязняў, але ввогуле гэтая сітуацыя, наколькі я зразумеў, нават з той невялічкай размовы, што яму гэта, ведаеш, гэта апошняе, што яго цікавіла, чаму ён прыехаў. І, безумоўна, галоўная тэма, якая яго цікавіць адміністрацыю Трампа, гэта пачатак перамоваў, ці нейкая магчымасць знайсці выйсці з гэтай складанай сітуацыі зараз, пачатак перамоваў наконт вайны паміж Расіяй і Украінай. І Лукашенко, безумоўна, в гэтым сэнсе выглядае як чалавек, які добра ведае Пуціна і можа, ну, дапамагчы зразумець, што хацеў бы Пуцін атрымаць. Ну і, безумоўна, гэта мы чулі і ад расійскага боку, і ад Лукашэнкі шмат разоў. Лукашенко хацеў бы, каб гэтыя перамовы былі ў Беларусі. Мы бачылі інтэрв'ю Церцеля, кіраўніка КДБ, ён таксама ў гэтым інтэрв'ю шмат казаў пра тое, колькі намаганняў Беларусь прыкладае, каб адбываліся абмены вайсковымі, каб дапамагчы бакам знайсці паразумення. І, ну, і бачна, што гэта цікавіць ЗША. Вось тую самую адміністрацыю новую, гэта ім, безумоўна, цікава. Калі Лукашенко дапаможа ім знайсці выйсце з гэтай сітуацыі, безумоўна, яны аддзячаць, яны дапамагуць яму, не ведаю, нават здымуць нейкія санкцыі. Не, ну пачакай, ты нешта ставішся з ног на галаву. Мне здаецца, што ўжо само па сабе ўключэнне Лукашэнкі ў гэты працэс,
Таму што пакуль што ён за дужкамі, ён толькі хоча сесці за гэты стол ці прадаставіць гэты стол Пуціну, там Зеленскаму, не ведаю, яшчэ каму заўгодна, таму ж Келагу, да? Так вось само запрашэнне Лукашэнкі далучыцца да гэтага працэса, это і ёсць прыз. А не яшчэ, слухай, ты нам дапамагі, мы яшчэ табе санкцыі здымем. Гэта доўгі шлях, наколькі я разумею, там шмат інтарэсантаў, шмат бакоў, які ўдзельнічаюць у гэтых перамовах, так ці інакш. Напрыклад, Турцыя, напрыклад, трэба як мінімум атрымаць згоду Зеленскага, і гэта доўгі шлях, які пачынаецца з такіх крокаў маленькіх. Вось гэтая сустрэча, яна якраз спроба знайсці паразуменне, давер нейкі паміж бакамі, паміж Келагам і Лукашэнкам, і мы бачылі, як Лукашенко выглядаў. Ён просто шчаслівы быў. Ведаеш, гэтыя все my friend, генерал, ой, там десантнік, вось гэта выглядала, дзіўна выглядала. І мы пабачылі, як насамрэч цікава прапаганда адрэагавала на гэта ўсё. Ведаеш, яны пераабуліся ў палёце, праз некалькі гадзінаў ужо іншы быў наратыў, што гэта нашы лепшыя сябры, ведаеце, вось гэта сапраўдныя мужыкі прыехалі, мы з імі дамаўляемся. З Трампам незразумела, што рабіць прапагандзе, ён то добры, то дрэнны, то ізноў добры, то ізноў дрэнны, хаатычны, карацей. А Трамп, але вось як ты ўяўляеш сабе, што Эрдагану патлумачыць, чаму перамовы пераносяцца са Стамбула ў Мінск? То бок гэта, мне здаецца, важны нюанс такі, да? То бок прызнаць паразу турэцкай дыпламатыі ў гэтым накірунку і так, мы паспрабуем пра паразу, я б казаў пра тое, што шмат хто прапанаваў пляцоўку для перамоваў. І Швейцарыя была, і Ватыкан, і Турцыя, і нават Кітай спрабаваў, і Бразілія. Там, мы бачылі за апошні год там гульцоў даволі шмат было. І тое, што расійская дыпламатыя выказвалася наконт Беларусі, заўсёды выказвалася, што мы хацелі б, каб перамовы адбываліся ў Беларусі, каб там удзельнічаў Лукашенко так ці інакш. І я думаю, што, ведаеш, тут яшчэ складанае пытанне, не тое, што складанае, а адказ на пытанне, чаму Крамлю цікава, каб перамовы былі ў Беларусі, яно можа быць, ведаеш, такім простым мець просты адказ. Пуціну прасцей прыехаць у Беларусь і бяспечней, чым паехаць у Турцыю ці Бразілію, ці, не ведаю, Ватыкан. І гэта таксама адказ, чаму Крэмль зацікаўлены, каб перамовы былі ў Мінску. Ці, напрыклад, можа быць, не будзе пераноса перамоваў са Стамбула, там будуць нейкія гаранты для Пуціна, а Лукашенко просто далучыцца я не думаю, такого пасярэдніка паміж Пуціним. Тут таксама цікавая гульня, безумоўна, мы зараз разважаем. Можа нічога не будзе, можа яны нават не абмяркоўвалі гэта. Это гіпотэзы, якія мы выказваем. Трэба улічваць гэта. Дык вось справа, наколькі разумею, гэта яшчэ адна спроба, ведаеш, у Пуціна ёсць пазіцыя, якая непрымальная. Там аддайце нам усе тэрыторыі, сыдзіце ўвогуле, там знішчыце Украіну. Пазаблокавы статус. Там насамрэч гэта сур'ёзна абмяркоўваць нельга. І калі насамрэч яны прыйдуць да нейкіх дамоўленасцяў, што окей, мы там пачынаем перамовы на гэтай лініі, баявой лініі, там, дзе зараз знаходзяцца войскі, то Пуцін можа просто патрабаваць ад Зеленскага таго ж, окей, добра, але хачу яшчэ адна умова, давай зробім гэта ў Мінску. І гэта будзе такі падарунак для партнёра, і гэта будзе адзіная магчымасць насамрэч для Лукашэнкі паўдзельнічаць у гэтым. Ніхто яго запрашаць ні ў які Стамбул не будзе. Гэта маленькі чалавек, які нікому не цікавы. Адзіная каштоўнасць тое, што ён можа паразмаўляць з Пуціним і атрымаць магчымасць просто прысутнічаць побач. Вось, наколькі я разумею, для яго гэта дастаткова. Так было і ў 2014 годзе, і ён пра гэта насамрэч успамінае і зараз яшчэ. Які быў гэта фурор, што ён бутерброды падносіў такім вось людзям. Слухай, можа быць, да, тэарэтычна перамову ў Мінску, тэарэтычна ў Белым доме думаюць, што Лукашенко мае на Пуціна не той, што нейкі ўплыў,
Пуціну можа быць неёмка будзе ўжо Лукашенко выставляць дурачком як гаспадара перамоваў. Лукашенко яшчэ у мінулым годзе казаў пра тое, што ён мае перамову з нейкімі уплывовымі людзьмі, западнікамі, як ён казаў. І вось ён тады яшчэ казаў, што я магу прапанаваць. І ён прапанаваў веданне псіхалогіі Владимира Путина. І гэта, ведаеш, такі цікавы момант, то бок мы, безумоўна, саюзнікі, мы, безумоўна, партнёры, там, сябры, але я прадам вам інфармацыю пра яго, што ён думае на ваш конт, ввогуле на конт таго, як будзе сканчацца гэтая вайна. У такім выпадку, я думаю, што перамовы ніяк не могуць адбыцца без нас з табой, без Сергея Чалага, напрыклад, таму што мы гэта тыя, хто могуць прыдаць Западу веданне Лукашэнкі. Ну, не ведаю. У Лукашэнкі даволі танны тавар, у нас даражэй будзе. Але толькі мы на гэтым рынку даўно і прафесійна. Ніякі западнік, мне здаецца, зразумець Лукашэнку з яго забабонамі не можа. Таму што мне падалося, вось ты згадваў гэтую прыём Келага у Лукашэнкі, да, было в этом нешта вот такое вот ад шырокай расійскай душы, да? Типа, я чакаў, што зараз медведзі выйдуць, балалайкі будуць, да, my friend, типа, давай сядзем, гарэлкі вып'ем, да? І вось мне здаецца, што ўсё роўна, нягледзячы на тое, што час ідзе, на захадзе прыкладна вось такое ўяўленне пра нашыя шыроты дамінуе. І каб ім патлумачыць, што ўжо нешта іншае, як бы, трэба думаць, да, вот тут-то ёсць для нас нейкая дзелянка. Я не зразумеў пытанне, было пытанне. Не, это не было пытанне, это было просто назіранне. Пахваліў нас, любімых, за тое, што мы добра разумеем, ладно, па магчымасці спраўляемся з тым, каб разумець, што ў галаве у Лукашэнкі і тлумачыць гэта іншым людзям. Давай вернемся да Ціхановскага. Ўсё ж такі маё пытанне было у тым, ці ёсць нейкая гульня КДБ і Лукашэнкі, ці ёсць нейкая задумка. І вось, напрыклад, такі факт абсалютна свежы, не думаю, што яго недзе агучвалі, ужо фатографам, якія жывуць і працуюць у Варшаве, прапануюць пайсці пафотаграфаваць заўтра на акцыю. Сергей Ціхановскі, Светлана Ціхановская прыязджаюць у Варшаву на акцыю салідарнасці з палітвязнямі, пабачыцца з беларусамі. І вот ужо, значит, прапануюць, ну, вот в лепшых традыцыях за крыптавалюту там. Падаецца, что это такая лоўля на жыўца. Вот вы прыйдзеце ўсе на Ціхановскага паглядзець, а мы-то всех там вас і сфотаграфуем. Ну, добрую рекламу. Я думаю, что знойдзецца фотограф, конечно, так ці інакш. Адзін вот распавёў, што яму прапанавалі, а адзін які-небудзь не распавядзе. Тым больш, што фотографаў у Варшаве самых розных, самымі рознымі пашпартамі, некаторыя з 2 нават, да, фотографаў хапае. Як ты думаеш, ці можа, ну, па-перша, ці закладалася тое, што Ціхановскі мусіць неяк нашкодзіць дэмакратычнаму руху, када яго выпускалі, і ці можа ён сапраўды нейкім чынам, ну, ўсё ж такі нашкодзіць? Ну, я адказы за думку уладаў атрымаў з інтэрв'ю Церцеля. Ён пра гэта наўпрост сказаў, што мы чакаем, што Ціхановскі разбурыць гэтую дэмакратычную супольнасць, што прыйдзе, ну і на гэтым улада Светланы Ціхановскай скончыцца. Парадак навядзе, парадак навядзе. Ну і пра гэта насамрэч шмат казалі, ну, у дэмакратычным асяроддзі шмат пра гэта казалі, што гэта такі добры крок з боку ўладаў, каб разбурыць дэмакратычную супольнасць, выпусціць уплывового вядомого чалавека з амбіцыямі, які прыйдзе. Ты дадаеш пераменныя у і так складаную сітуацыю. Да? Вось вам і так складана паміж сабой дамовіцца, а мы вам яшчэ вот закінем там Ціхановскага. Не, ідэя добрая, і про гэта шмат казалі. І гэта насамрэч не тое, што праблема, гэта выклік для Ціхановскага, для Сергея Ціхановскага. Я думаю, што гэта будзе такім тэстам на адэкватнасць, на сталасць, палітычную сталасць. Таму што, безумоўна, ну, ведаеш, кожны чалавек слабы, кожны чалавек жадае ўвагі, кожны чалавек лічыць, што ён лепшы, можа не кожны, але палітыкі гэта такія людзі, якія лічаць, што яны лепшыя за ўсіх, яны лепш ведаюць за астатніх. І, безумоўна, для Сергея Ціхановскага зараз гэта выклік, гэта тэст. Пройдзе ён гэты тэст, я не ведаю. Я бачу шмат людзей, у меня даволі доўгі досвед працы з палітыкамі. Я бачу людзей, якія выходзілі з турмы, якія разбуралі насамрэч тое, што стваралі пад іх, для них. Яны прыходзілі, разбуралі гэтую сістэму.
Ну, магчыма і такое, я не выключаю гэтага, але лічу, што ну, шанс ёсць захаваць тое, што стварылі дэмакратычныя сілы, і мы бачым, што улады прыкладаюць намаганні, каб разбурыць гэта. Вось што ты пра рэакцыю прапаганды скажаш, напрыклад, да? Я назіраў толькі за азаронкам, і это быў таксама фантастычны такі твіст, да? То бок спачатку ад ежа вам в штаны, да, вот Ціхановскі выйшаў, да, потока вот мацюкоў, які пачынаўся са слова куколд на наступны дзень, калі Ціхановскі даваў прэс-канферэнцыю разам з Светланай Ціхановскай. Гэта сведчыць пра тое, што нейкія надзеі, нейкія спадзевы ўжо не спраўдзіліся, якія на яго складалі ўлады. Ну, некалькі тэмаў зараз першую тэму закрану. Справа ў тым, што вось гэта прэс-канферэнцыя Ціхановская, яна, на мой погляд, стварыла такое ўражанне цяжкае, што гэта зразумелі нават прыхільнікі Лукашэнкі і бацькі. То бок нельга так з чалавекам, нельга так з намі. Мы ўсе можам там трапіць у гэтую закраты і можам быць тымі самымі людзьмі, якіх будуць катаваць. І ну, такі прашлёп уладу на гэты конт, тут, безумоўна, эфект атрымаўся не той, на які разлічвалі. Але тут яшчэ справа ў тым, што прапаганда зараз намагаецца не толькі праз такі, ну, наколькі я разумею, той жа азаронак, там, ці тур, гэта ну, людзі, якія маюць аўдыторыю меншую там за еўрарадыё ў 10 разоў. Ну, яны ні на што не ўплываюць, акрамя, магчыма, там, самого Александра Лукашэнкі. Ну, это важна. Але учора, ну, безумоўна, гэта важна. Але учора размаўляў з даследчыкамі, якія зараз адсочваюць, што адбываецца ў сацыяльных сетках. І вы таксама бачылі гэта, бачылі тое, што боты сарваліся з цэпу. Яны зараз просто ну, ствараюць нейкія кілатонны контенту у каментах, з'явіліся нейкія блогеры, нейкія там лідеры мнений, якія расказваюць ну, вось той самы наратыў про тое, што ну вот зараз Ціхановскі прыйдзе там і на гэтым все скончыцца. Было падрыхтавана, у прынцыпе, гэта было падрыхтавана, да? і колькі намаганняў яны патрацілі на тое, каб данесці гэту ідэю. І ну вось гэта, магчыма, можа паўплываць на думку людзей, якія там чытаюць гэтыя каменты. Я прапаную людзям просто адсочваць гэта таксама, бачыць, што так шмат ботаў з'явілася, яны якраз прапагандуюць гэтыя наратывы КДБ беларускіх уладаў, ну і неяк там адэкватна рэагаваць. То бок задзейнічаны нейкі новы, адносна новы, для мяне адносна новы інструмент у такім маштабе. Гэта цікавая з'ява. Я думаю, што праз там некалькі тыдняў з'явяцца даследаванні з цыферкамі, з інфармацыяй пра тое, як гэта адбывалася, што выкарыстоўвалі, якія сеткі гэта былі. Ну, цікава. І тыя ж самыя, магчыма, гэта гіпотэза, канспіралогія, магчыма, мы атрымаем інфармацыю, што гэта можа быць і тыя самыя сеткі, якія працавалі ў Румыніі, у Польшы, у Малдове. Ну, вось гэта цікава. Пераналаджаны. Яны, ведаеш, як спаліліся, таму што тут адсочваць даволі лёгка. Вось выйшаў Ціхановскі, і адразу гэта пачалося. Ну да, заходзіш пад відэа, напрыклад, з трансляцыяй прэс-канферэнцыі, ці пад нейкія нарэзкі, і там ты бачыш не 10, не 20, не 50 каментараў, а 1000, што, у прынцыпе, выключны выпадак для беларускага Ютуба, таму што, ну, мы разумеем, што людзі, яны 5-й год жывуць у сітуацыі рэпрэсіі, ведаюць, што каментаваць, што не каментаваць, там, і так далей. 1000 каментароў, з якіх, у прынцыпе, можна падзяліць на две групы. Александр Егорович маладзец, все это дзякуючы яму. Это первые 500, а другие 500 это, ну, все, конец дымсілам, конец оппозиции, Сергей Ціхановскі. Яшчэ одна тэма даволі цікавая. Гэта пытанне, а навошта гэта было рабіць? Трэба было, каб ён заставаўся за кратамі, Ціхановскі, не трэба было выпускаць. Вось гэта таксама наратыў, які прасоўваюць праз соцсеткі. І, магчыма, гэта, ведаеш, ну, такая...
той самы голас сілавікоў, пра якіх мы шмат кажам, яны якраз і аперуюць свой наратыў, навошта мы гэта зрабілі. Ну, это як бы набівае кошт. Як бы ёсць людзі, якія не ўхваляюць, вы ж бачыце, цяпер Лукашенко ідзе з гуманістычных, значит, са сваіх пачуццяў, памкненняў, ідзе нават супраць часткі беларусаў, якія хацелі б, каб ён гэта не рабіў. А вось цікава, у гэтым інтэрв'ю Церцеля таксама было гэтае думка пра тое, як складана ім удалося вызваленне Ціхановскага, як шмат людзей былі супраць, і вось гэта кажа пра тое, што Церцель у гэтай сітуацыі ён, як ведаеш, у меншасці. Ёсць сілавікі нейкія, якія ўплываюць на Лукашенко прыслухоўваецца да іх, і ёсць Церцель, які змагаўся насамрэч з імі і даказаў, што трэба гэта зрабіць. Мус супраць КДБ. Гэта ўжо канспіралогія. Я лічу, што мы пабачым гэты канфлікт праз паўгады, магчыма, і раней. Як ты лічыш, ну, вось гэта ідэя раскалоць апазіцыю нейкім яшчэ палітыкам, які правёў за кратамі шмат гадоў. Ну, вот Ціхановскі, мне здаецца, не самы удалы чалавек. Ну, да, зразумела, што ён мог бы... Я маю на ўвазе, што Мікалай Статкевіч спрацаваў бы хутчэй за ўсё у 10 разоў больш эфектыўна. Ну, вот калі б я думаў, да, хто вот ворвётся і пачне свае амбіцыі рэалізоўваць, да, у палітыцы, свае эмоцыі выказваць, уплываць, да, вот паставіць побач Ціхановскага і Статкевіча, то я б, конечно, думаў пра Статкевіча. То бок, ну, не того выпусцілі відавочна, да, трэба... Вы мусіце яшчэ, калі вы хочаце разваліць беларускую апазіцыю, я звяртаюся да тых нашых гледачоў з Беларусі з праспекта Незалежнасці 17, там, вось гэтых, яшчэ трэба Статкевіча выпусціць карацей. Вы, ну, выпусцілі не того, як мінімум Статкевіч. Хацеў працягнуць гэтую логіку, ну, каб разбурыць ужо на 100% беларускія дэмакратычныя сілы, трэба выпускаць Калеснікаву, Беляцкага і Бабарыку. Ну, без гэтых людзей разваліць будзе складана. Северынцы, щоб нормальны. Северынец жорсткі. Вот. Северынцы. Яшчэ ў 2006 годзе спявалі Зенон Хоп, і там было напісана, што Северынец не прагнуўся, выйшаў і пачаў гнуць сваю лінію ізноў. Это было 19 гадоў. Калі патрэбна дапамога, каб абаснаваць гэта ўсё, мы можем напісаць такі бриф і прапанаваць яшчэ фігуры, якія трэба вызваляць. Сябры, ну, это я так звычайна звяртаюся да звычайных гледачоў стрымаў Еўрарады, а тут, конечно, сітуацыя крыху іншая. 20 хвілін мы, Фёдор, з табой у стрыме, у нас 1568 гледачоў, сябры, дзякуй, што вы нас глядзіце усе. Дарэчы, мне здаецца, што яшчэ адзін такі ўскосны эфект. Вось з'яўленне Ціхановскага, яго прэс-канферэнцыя паказала, што інтарэс да беларускіх дэмсілаў, да апазіцыі ў прыватнасці, ён шалёны. Там былі падчас трансляцыі дзесяткі тысяч онлайн. Да? Ну, а калі мы цяпер паглядзім прагляды, я думаю, што вось гэта онлайн-эфіры, я думаю, 1 000 000 спакойна абсалютна набярэцца, калі палічыць усе каналы. Ну, палічыць все нарэзкі, хто далей, што выразаў, яшчэ апублікаваў там, дзе, я думаю, што, у прынцыпе, дзесяткі мільёнаў праглядаў. Яшчэ адзін пралік, да? Ну, то бок, гэта песня пра тое, што дэмсілы згубілі падтрымку, давер, нікому яны не цікавыя, медыі не працуюць. Гэта гіпотэза разбілася аб вызваленні Ціхановскага. Слухай, я не згодны з табой. Мне не падабаецца працягваць гэтую логіку 2020 года. Мне падаецца, што сітуацыя змянілася, мы павінны паглядзець на сітуацыю з іншага боку і убачыць нейкія іншыя перспектывы. Тое, што выйшаў Сергей Ціхановскі, гэта дае іншыя перспектывы. То бок, ведаеш, нельга тую самую логіку 5 гадоў выкарыстоўваць цікава, не цікава. Ну, мне падаецца, што гэта не мае ніякага значэння. Безумоўна, гэта падзея сусветнага маштабу, не пабоюся гэтага слова, у
офіс, сама Светлана прыклалі шмат высілкаў, каб гэта інфармацыя не сыходзіла з павесцы. Шмат палітыкаў, вядомых, буйных палітыкаў ведалі пра гэтую сітуацыю. І, безумоўна, калі выпускаюць такого чалавека, все пра гэта кажуць. Але гэта яшчэ і, ведаеш, не тое, што перагарнуць старонку. Гэта дае новыя варыянты развіцця падзеяў. І, магчыма, гэта не такі лінейная гісторыя пра, ведаеш, там, супрацьстаянне, мы там, не ведаю, до конца штосьці там робім, адны і тыя дзені. Не, я лічу, што зараз прыйшоў час, каб знаходзіць, бачыць змены ў сітуацыі і знаходзіць іншыя крокі, іншую стратэгію развіцця дэмакратычных сілаў, высілкаў нашых усіх, і што мы самі павінны змяніцца. Неяк так гэта, на мой погляд, выглядае. Маеш на ўвазе, што цікавасць да Ціханаўскага – гэта нейкая цікавасць такая адкладзеная з 2020 года. Да? То бок, ён такі аскепак 2020-го, тады яго пасадзілі, праз 5 гадоў выпусцілі, і все пайшлі паглядзець, гэта цікавасць, таму што шмат папрацавалі на тое, каб гэтая сітуацыя была бачная. Але змяняецца сама, увогуле падмурак змяняецца. Ведаеш, калі Лукашенко спрабуе дамовіцца з амерыканцамі, калі, магчыма, будуць змены ў рэгіёне па бяспецы, увогуле шмат зменаў будзе. І дэмакратычным сілам таксама трэба улічваць гэта ўсё. То бок знаходзіць сваё месца і знаходзіць, можа, новае слово, новы падыход, каб быць актуальнымі. Мне падаецца яшчэ, ведаеш, такая думка простая, што Ціханаўскага адпусцілі яшчэ і таму, што ў 20-м годзе, выказваўся, дзіўна выказваўся і пра Крым, і пра Украіну, і ёсць гэтая гісторыя з наведваннем Крыму, і вось на прэс-канферэнцыі таксама быў нейкі такі даволі дзіўны адказ на тое, чаму ён там быў у Крыму. Я напружыўся, калі шчыра, на пачатку того адказа. Вось, і, на мой погляд, гэтая сітуацыя працавала шмат гадоў, і праблемы з кантактамі з Зеленскім у Светланы Ціханаўскай, увогуле беларускіх дэмакратычных сілаў былі звязаныя насамрэч з гэтым, і вось спроба вярнуцца ізноў у тую самую сітуацыю, гэта спроба і пагуляць з боку там КДБ і Лукашэнкі на гэтым полі таксама. То бок стравіць, яшчэ раз падняць гэтую тэму, выставіць беларускія дэмсілы як нездольныя размаўляць з Украінай, як уплывовай дзяржавай зараз, якая вырашае тое, што будзе ў нашым рэгіёне, і з уплывовымі палітыкамі украінскімі. Ведаеш, чаму я яшчэ згадаў Статкевіча, таму што таксама на выходных у той жа дзень, у той жа час, калі вызвалілі Ціханаўскага, адбыўся круглы стол «Сход неабыякавых» у Варшаве. І адным з арганізатараў быў якраз чалавек, які выконвае абавязкі Статкевіча цяпер у партыі «Народная грамада», гэта Яўген Вільскі. То бок, вось гэтыя людзі, яны ўжо як бы нейкі патэнцыял на раскол, яны яго ўжо рэалізуюць. Хочуць сфарміраваць нейкі альтэрнатыўны цэнтр сілы, альтэрнатыўнае бачанне сваё. Таму, конечно, калі б выйшаў Статкевіч і ачоліў гэты рух з яго аўтарытэтам і зноў жа гадамі праведзенымі за кратамі, гэта было б нашмат больш магутна, магло б патэнцыяльна ударыць па дэмакратычных сілах. Што ты думаеш пра гэты сход? Да месца ён быў, не да месца, будзе ён мець нейкі ўплыў на тое, што адбудзецца далей з намі, з дэмакратычнымі сіламі? Ці здольныя яго ўдзельнікі прапанаваць нейкія новыя погляды, нейкую новую стратэгію, вось пра якую ты, пра пошукі, якой ты кажаш цяпер? Глядзі, мне падаецца, што альтэрнатыўнае меркаванне гэта добра. Добра, што ёсць пляцоўкі, дзе гэта абмяркоўваюць. Добра, што людзі не згодныя, напрыклад, з кімсьці, спрачаюцца. Я гэта падтрымліваю. У мяне адзінае пытанне, ведаеш слово такое, злонамеренасць. Вось я бачу ў шмат якіх дзеяннях злонамеренасць. Той же Пятрухін, які падыграў КДБ у абліванні брудам
Павла Лібера, шмат іншых удзельнікаў гэтага схода, яны працуюць на тое, каб не на тое, каб знайсці паразуменне. Ведаеш, дэмакратыя гэта шмат меркаванняў, і мы абмяркоўваем, знаходзім нейкае супольнае выйсце, гэта добра. А вось калі ты просто працуеш на тое, каб разбурыць гэта ўсё, гэта, на мой погляд, такое падазронае. І вось беларускае дэмакратычнае кола ўсё, яно якраз мае гэты хіп, які ёсць насамрэч у любой дэмакратычнай дзяржаве, у любым дэмакратычным грамадстве. Ёсць меркаванне адрознае, і трэба яго ўлічваць. І вось ты зрабіў добрую працу, пайшоў на гэты сход, хаця, наколькі я ведаю, ты адносішся... гэта ўжо зараз не журналісцкае абмеркаванне, можа, ты не паважаеш гэтых людзей, не цікава іх меркаванне. Як яны не паважаюць мяне, ты б ведаў, гэта просто... добра, але ты зрабіў журналісцкую працу, ты даў магчымасць выказацца і гэтым людзям. Лічу, што добра. Вось, калі гэта не зланамеренае, тады добра. Калі гэта спроба атакаваць і падыгрываць КДБ, трэба гэта таксама ўлічваць. Нейкі імунітэт павінен выпрацавацца ў нас усіх на гэты конт. Ёсць яшчэ нейкая сярэдзіна паміж зланамеренасцю і мэтанакіраваным падыгрываннем КДБ. Это вось такія, як это, шчырыя, карысныя ідыёты, да? То бок людзі, пакрыўджаныя чамусьці, у якіх нешта там не атрымалася, і на якіх лёгка ўздзейнічаць таму, якім лёгка ўкінуць нейкі вось наратыў, все крадуць, дзе грошы, там, дзе вынікі працы, чаму мы дагэтуль не перамаглі Лукашэнку, там, да? І якія з радасцю будуць яго распаўсюджваць, таму што ён рэзануе з іх вось унутраным станам цяперашнім. Мне здаецца, такіх было большасць, направда. Добра, я не згодны, што не трэба прыслухоўвацца да гэтых людзей. Гэта таксама людзі, гэта таксама беларусы, частка нашага грамадства, і я не палітык, я таксама выказваюся як журналіст тут. І я лічу, што палітыкі павінны ўлічваць гэтае меркаванне. Яны павінны з імі размаўляць, працаваць, тлумачыць. Вось была сітуацыя, калі памятаеш, з гэтым марафонам салідарнасці, калі было шмат абвінавачання, што скралі грошы, мы з табой уваходзілі ў назіральную раду, і мы бачылі, якім чынам размяркоўваюцца гэтыя грошы. І нават, там было шмат так званых правдарубаў, блогераў, шмат да мяне пытанняў было. Я зрабіў тэкст, зрабіў з поўнай інфармацыі, з праверкай факту, што, куды, як. Гэта ўсё можна было праверыць. І ведаеш, і гэта ўжо не было нецікава ім. Вось гэта мяне засмучае. Нецікава, все. Тут праблемы няма. Не выбачыцца, не сказаць, што мы там памыліліся, не, паехалі далей, знаходзім іншыя праблемы. Але людзей ўжо ўзвінцілі. Нет, яшчэ раз, вот те, хто працуе зланамерена, я бачу гэтых людзей. Не буду тут рэкламаваць, Петрухіна ўжо назваў. А ёсць людзі, якія, магчыма, памыляюцца, магчыма, яны насамрэч маюць рацыю, а мы не бачым нейкай праўды, нейкай іх праўды. І з імі палітыкам і грамадству трэба працаваць, трэба размаўляць, трэба сустракацца. Гэта ведаеш, гэта две іншыя гісторыі. Крыху папраўлю цябе толькі пра тое, што я яшчэ са схода неабыякавых нічога не напісаў, ніводнага тэкста. Это тэкст, які выйшаў на Еўраду, это тэкст іншага журналіста. Я яшчэ спрабую пераварыць. Вось гэта тое, што я пабачыў. Можа быць, апошняе пытанне, якое я табе задам, таму што у прынцыпе супер. Вось Фёдор, адзін з такіх суразмоўцаў, адзін з такіх спікераў, калі казаць пра яго ўласны YouTube-канал, які добра па палічках ўсё разбірае, прям выходзіш з разуменнем таго, што адбываецца. Задам табе такое пытанне. Што ты думаеш наконт вось гэтых меркаванняў частых пра тое, што Крэмль цісне на Лукашэнку ўвесь час? І спрабуючы, то бок яму некамфортна ад гэта. І вось ён азіраецца на захад, там, на ЗША, не таму, што это прэстыжна, там, паабдымацца з Келагам, а не таму, што это просто нейкая там гульня па прыколу, да, там,
значыць падману іх, да, зраблю выгляд, што яны мне цікавыя на нейкі час, а направду я іх там вярцел на адным месцы, да, а таму што ён рэальна хоча неяк, я не ведаю, аслабіць вязьмо, да, вот як ты думаеш, ёсць момант некамфортнасці з боку Крамля для яго? Ці у іх з Пуцінам все чакі-пукі, і яны проста, калі у нас узнікае адчуванне, што нешта не ў парадке, то яны просто там мілыя браняцца. Ну, мы ведаем Лукашенко уже там 30 гадоў, а то і больш, і мы ведаем, як ён падыходзіць да такой сітуацыі. Па-першае, што ён выкарыстоўвае, ён спрабуе быць бліжэй да Пуціна, ведаеш, быць у абдымках, і тады ну, даволі складана яму там пырнуць ножом. Неяк так клінч, да, в боксе, да, калі ты так это выглядае. Але разглядзі простую сітуацыю. Напрыклад, Лукашенко не ўдзельнічае ў перамовах па вайне. Напрыклад, я не ведаю, калі гэта здарыцца, гэта просто гіпотэза. Давайте пабачым гэтую сітуацыю. І Пуцін дамаўляецца з Захадам, дамаўляецца з Зеленскім, сканчаецца вайна, здымаюць санкцыі з Пуціна. А дзе Лукашенко? Ён, ведаеш, ён застаецца сам-насам з Пуціним. Вось той самы чалавек, Пуцін, які не дамогся перамогі ва ўкраіне, у якога не атрымалася за 3 дні, а трэба паказваць на наступных там так званых выбарах перамогі, што Пуцін будзе рабіць. Ну вось жа тут перад табой в трусіках Лукашенко стаіць і чакае, што з ім штосьці зробіць. Вось гэта так выглядае. Ты думаеш, Лукашенко не разумее гэтага? Гэта жах, з якім ён жыве. Гэта не тое, што ім некамфортна, гэта ну, жудаснае прадчуванне таго, што з ім можа здарыцца. Тады ніякіх там спадзяванняў на тое, што можна перадаць уладу Колі, ніякіх там пераемнікаў, ніякага транзіту ўлады, захавання грошай, усяго гэтага не будзе. Мы ведаем, як Расія, як Крэмль працуе з такімі людзьмі, якія не могуць нічога яму даць больш. І, безумоўна, спроба знайсці выйсце з гэтай складанай сітуацыі, гэта якраз спроба паўдзельнічаць у перамовах, быць карысным амерыканцам, знайсці нейкія падыходы да амерыканцаў, каб яму дапамаглі збалансаваць гэтую сітуацыю. Ён гэта рабіў і 10 гадоў таму, і 15 гадоў таму. Ён заўсёды гэта робіць. Мы, ну, ведаеш, старага сабаку новым трюкам не научыш. І вось гэта тая самая сітуацыя. Ён спрабуе выслізнуць з уразлівай сітуацыі. Ну, яшчэ раз. Жалезных абдымкаў. Калі ён застанецца сам нас з Пуцінам, ну гэта канец. Канец яго сістэме, здраднікаў знойдзецца шмат у атачэнні, ну, гэта канец для чалавека. Ну да, і ўладу не тое, што перадаць. Ёсць шмат, я думаю, людзей, якія захочуць ачоліць, ці там, я не ведаю, 6 асобных губернатарств, якія атрымаюцца з Беларусі, ці адно вялікае там. Ну, памятаеш, колькі было кіраўнікоў ДНР, і як яны сканчалі. Гэта будзе тая ж самая сітуацыя. Фёдор, хацеў я не задаваць табе больш пытанняў, але падмануў, таму што я згадаў, што ў нас ёсць чат, і там да цябе ёсць пытанне, давай неяк у фармаце бліца паспрабуем. Пытанне да Фёдора. Ці магчымыя санкцыі на ўсе беларускія банкі? Ці магчыма, што санкцыі на ўсе беларускія банкі прымусілі прыкарытнікаў заварушыцца і прагнаць Луку? Тут ёсць пара нейкіх літар, але я думаю, што гэта пытанне. Вось гэта 18-й пакет санкцый, я так разумею. Я не веру ў тое, што ўвогуле ёсць нейкія сілы атачэння Лукашэнкі, якія здольныя, ведаеш, нават не атачэнне, а нейкая там бюракратыя, якая мае ўласны інтарэс, і яна зможа нешта зрабіць. Не, ну, так зараз у гэтай сістэме не працуе, не веру. Банкі это кто? Это Галоўчынка? Ну... Ладно. Спадар Фёдор, на вашу думку, ці патрэбен прафесійны піар-дарацца блогеру Ціханаўскаму? Ці можа праваслаўнага жыровічскага духаўніка будзе дастаткова, каб больш не было так крынжова, як было на прэс-канферэнцыі? Тут нейкае пытанне з іншых пытанняў. З двух, і хто такі праваслаўны жыровічскі духаўнік, складана? Это, відаць, з расказа Ціханаўскага пра Крым. Да, ну але окей, піар-дарацца Ціханаўскаму цяпер патрэбны ці не? Вось гэта яго выступ.
Ну слухай, я уже у нашым эфіры казаў, што Ціхановскі не мой тыпаж палітыка, калі б у меня была магчымасць выбіраць, у нас такой магчымасці няма, але ну, ладно, Ціхановскі з піар-дарадцам. Я бачу, што тое, што кажа Ціхановскі і што казаў у 20-м годзе, гэта адгукаецца ў сэрцах беларусаў. Шмат хто, там, мы кажам, простыя беларусы, нейкія іншыя беларусы, не ведаю, але шмат такіх людзей, якія вераць Ціхановскаму, і гэта ресурс. Ну, ведаеце, тады нам трэба шукаць, калі нам не падабаецца гэта, трэба шукаць нейкую іншую нацыю, з якой мы там можам звязаць сябе, але ну вось такія беларусы, ім падабаюць такія ідэі, простыя, магчыма, наіўныя, але гэта палітыка так робіцца. Ціхановскі якраз распавядаў, што ён быў такім беларусам, які проста не задумваўся пра тое, чый Крым, калі паляцеў у Крым. І я думаю, што сярод беларусаў, ну, мы можам, конечно, кідацца ў іх гнілымі памідорамі, да, распавядаць, што трэба навіны чытаць там і так далее, але такія ёсць, і іх даволі шмат. Факт. Цяпер зразумела, дзе, Саша, што ты несеш, выходзіць па-беларуску. Фёдор, дарэчы, рэспект, твой узровень беларускай ну, дзякуй. Лепш, чым Кныровіч, у прынцыпе, разы ў 4. Так што... Малайчына. Як Фёдор цяпер ацэньвае сітуацыю ў незалежных СМІ? Мінула ўжо некалькі месяцаў пасля спынення падтрымкі, нібыта масавай смерці пакуль не адбылося. Ну, ведаеце, СМІ працуюць такім чынам. Скарачаюцца грошы, скарачаецца падтрымка, і проста медыа скарачаюць людзей. Гэта ну, жудасная сітуацыя, нават не нават, а мы таксама скарацілі людзей. Зараз не так шчыльна адсочваем навіны, напрыклад, там менш матэрыялаў выходзіць. Ну вось такая сітуацыя. Зачыніцца, напрыклад, мы не здольныя, таму што гэта, ну ведаеш, наш праект, ён яшчэ і персанальны, то бок я застануся, Саша застанецца, Лёша застанецца, але гэта такая непрафесійная праца. Ўсё ж такі добрая журналістыка, ўзровень беларускай журналістыкі вельмі добрый. Яна патрабуе грошай, патрабуе прафесіяналаў. Я калі шчыра бачу у тым, што масавых смерцяў не адбылося, яшчэ адзін доказ таго, што беларуская журналістыка незалежная. Беларуская журналістыка, яна сапраўды незалежная. Ну, глядзіце, колькі народу абвінавачвала нас у тым, што амерыканцы нас купілі, ну, хто плаціць, тот і танцует, да, а вось калі вам, значыць, плацяць нейкія грошы грантамі, значыць, вы вымушаны гэты гранты адпрацоўваць. Ну, глядзіце, ну, няма цяпер гранту. А журналістыка засталася, да, то бок былі амерыканскія грошы, мы працавалі, няма амерыканскіх грошай, мы працуем. Што ж здарылася з залежнасцю? Можа быць, і залежнасці не было. Ну, падумайце, калі ласка. Гэта ўплывае на якасць, гэта ўплывае на колькасць матэрыялаў, на колькасць тэмаў, якія мы можам разглядзець. Напрыклад, нават той, ты казаў пра гэты сход, як там называецца, неабыякавых, незгодных. Мы б таксама хацелі б зрабіць адтуль матэрыял, але ў нас такой магчымасці няма. Ну, трэба неяк адпачываць, калі ты там працуеш 12-14 гадзін на суткі, ну, няма такой магчымасці яшчэ пайці на некалькі гадзінаў і папрацаваць на такім сходзе. Ну, вось неяк так. Так што, сябры, каб у незалежных медыяў была магчымасць па-ранейшаму распавядаць вам тое, што адбываецца, каб вы маглі, атрымаўшы гэтую інфармацыю, прымаць цвярозыя, узважаныя, прадуманыя рашэнні, падтрымлівайце незалежныя медыі. Калі Трамп не падтрымлівае, ніхто, акрамя вас. Гэта я да таго, што пытанне, у прынцыпе, як это сказаць, тут яшчэ ёсць такія рэплікі, але пытанняў такіх, на якія можна было падказваць, больш не бачу. Таму, Фёдор, дзякуй вялікі. Нагадаю ўсім. Дарэчы, амаль 2000 чалавек глядзіць. Фёдор Паўліченко, галоўны рэдактар Reform News і сувядоўца на YouTube-канале «Саша, што ты несёш», расклаў па палічках тое, што адбывалася апошнімі днямі у беларускіх дэмсілах, у беларускай палітыцы і крыху сусветнай. Дзякуй, Фёдор. Ну, дзякуй вам, што запрасілі, і поспехаў. Да пабачэння. Да пабачэння, сябры.